Нявыспаныя падлеткі і чыноўнікі, чырвоная зорка з датаю пачатку Вялікай айчыннай вайны, пафасныя прамовы і ўсё гэта ў поўнай цемры, якою была ахутаная Берасцейская крэпасць, дзе спачатку адбыўся мітынг рэквіем. Наша памяць. А потым ужо пры дзённым святле і маштабная рэканструкцыя першых дзён абароны Берасцейскай крэпасці. Марыуполь трымаўся 90 дзён. Калі мы кажам пра малую такмачку, нейкае сяло, яна абараняецца звыш 1500 дзён. Вось гэта гераізм, так? А вось тое, што робяць нашы чыноўнікі, так, безумоўна, вось гэту бутафорыю, пэўна. Я лічу, што такая бутафорыя, яна больш крыўдзіць пачуцці беларусаў, больш крыўдзіць нас як нашчадкаў, якіх сапраўды дзяды ваявалі. На ўрачыстасць сярод іншых меўся прыехаць і патрыярх маскоўскі і ўсяе Русі Кірыла, які напярэдадні служыў літургію ў Берасцейскім свята-васкрасенскім саборы. Аднак не прыехаў, як зрэшты і Лукашенка, пасланне якога да ўдзельнікаў памятнай даты зачытаў старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка. Наша память – щит, которым мы сдерживаем агрессию воинствующего реваншизма. Расследование уголовного дела о геноциде белорусского народа является актом справедливого суда над преступлениями, не имеющими срока давности. Не абышлося і без важных гасцей сяброўскіх для рэжыму Лукашэнкі краінаў, якія прыехалі ў Берасці перадусім на форум гэтак званай саюзнай дзяржавы «Вялікая спадчына, агульная будучыня». Як падчас форуму, гэтак і ў начной цішыні спікер расійскай дзяржаўнай думы і адданы пуцініст Вячаслаў Валодзін нагадаў беларусам, як падчас той далёкай вайны ў Берасці і Сталінградзе мужна змагаліся савецкія афіцэры, ды як хутка здаваліся немцам еўрапейскія краіны, якія цяпер, як цвердзіць адзін з рупараў Крамля, хочуць забраць нашу из России агульную спадчыну. Они хотят отобрать у нас память. Они хотят отобрать историю. Если это произойдет, не будет наших государств, не будет нас. Страхі Валодзіна і ягонага калегі, выхадца з КДБ Ігора Сергіенкі, абумоўленыя і тым, наколькі сёння ўпэўнена пачуваецца Кіеў, разбураючы расійскую нафтавую інфраструктуру, а таксама з улікам ультыматуму Уладзіміра Зяленскага для Лукашэнкі. Самы лепшы фармат правядзення такіх мерапрыемстваў гэта калі б Лукашенко ўсё ж такі зняў рэтрансляторы, так, з якія выкарыстоўваюцца падчас расійскіх дронаў, калі яны забіваюць мірнае цывільнае насельніцтва ўкраіны. Вось гэта сапраўды была бы памяць і даніна вось гэтай памяці падзеям Другой сусветнай вайны. І Лукашенко гэта па выніку зрабіў. У сераду ўвечары прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі заявіў, што рэтрансляторы ў Беларусі, якія дапамагалі расійскім дронам атакаваць Украіну, перасталі працаваць з 22 чэрвеня. Зрэшты, магчыма, што з пытанняў бяспекі Лукашенко не з'явіўся і на яшчэ адной урачыстасці, прысвечанай памяці Вялікай айчыннай вайны. Замест яго ў Светлагорскі раён на Гомельшчыне, дзе пасля абнаўлення адкрылі комплекс воінскай славы у гонар аперацыі «Багратіён», з пасланнем ад самаабвешчанага кіраўніка Беларусі звярнуўся ўсё той жа Ігор Сергіенка.